Лукашенко зноў паедзе да Пуціна. Сустрэча запланаваная на 9 верасня ў Маскве. Сёлета гэта 5-ты візіт Лукашэнкі да расійскага прэзідэнта. Абмяркоўваць будуць саюзныя праграмы. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Анастасія Русецкая. Пачынаем аб'ектыў і сёння ў нашым выданні. Кіберпартызаны здабылі нумары тэлефонаў усіх сілавікоў. Ці будзе рэакцыя ўладаў? Часто они пытаются оправдаться или доказать, что они не причастны к преступлениям или давно уволились. Што адбываецца з уцекачамі, якіх прывезлі на польска-беларускую мяжу? Час ад часу яны атрымліваюць ад беларускіх памежнікаў нейкае харчаванне, 2 разы атрымалі хлеб і 1 раз цёплы абед. Хоккейная зборная Беларусі прапусціць 3-ю Олимпиаду запар. Русский хоккей катится куда-то. И что с этим делать? Самый простой вариант, он лежит на поверхности, он наиболее очевиден. Просто дать ему развиваться так, как он развивается. Кіберпартызаны заявілі, што ім удалося ўзламаць базы звестак усіх аператараў сувязі ў Беларусі. У якасці доказу яны апублікавалі прыватныя нумары тэлефонаў кіраўніка КДБ, міністра ўнутраных справаў, а таксама сына Лукашэнкі Віктара. Некаторыя нумары пацвердзіліся. Мы звязаліся з кіберпартызанамі, каб даведацца, як сілавікі рэагуюць на злівы ў інтэрнэт сваіх асабістых звестак. Ці ёсць рэакцыя сілавікоў на тое, што вы публікуеце іхныя звесткі? Раней пашпартныя адрасы, а цяпер і нумары тэлефонаў. Да, нам иногда пишут силовики, но в основном они пишут каналам «Каратели Беларуси» и «Черная книга Беларуси», а также на BlackMap. Наверное, нас они немного боятся, мол, взломаем мы их или типа того. Часто они пытаются оправдаться или доказать, что они не причастны к преступлениям или давно уволились. Вы кажаце, што маеце інфармацыю пра машыны, кватэры, лецішчы ды іншую маёмасць сілавікоў. Хто з іх самы заможны? Мы пока еще не углублялись в эту тему, но в крайнем анонсе взлома баз телефонных операторов мы слили коттедж Шеймана. Сказать, что данных много, это ничего не сказать. Мы сейчас завершаем разработку поисковой системы, которая позволит нам анализировать все наши базы эффективнее. Дорогие дома и автомобили часто зарегистрированы на семью, а не на самих карателей. Мы уже сотрудничаем со многими журналистами, которые помогают с обработкой данных и расследованиями. Чаму цэлай дзяржаве не ўдаецца справіцца з кіберпартызанамі? Раскрыть наши планы мы не можем по понятным причинам, но мы готовы поделиться, что если все пойдет по плану, то на этой неделе мы будем анонсировать взлом одной из крупнейших республиканских баз данных. Взлом уже завершился, но мы еще заняты подчищением хвостов. Што вы лічыце сваім галоўным поспехам за гэты амаль год працы? Режим явно не способен адаптироваться к реалиям 21 века. Инфраструктура устарела, специалисты покидают страну. И вместо того, чтобы поддержать IT-сектор, гражданин Лукашенко его уничтожает. Выбор за ним. И результаты налицо. Важно разъяснить, что операция «Жара» — это результат многомесячной работы. Некоторые инструменты мы начали разрабатывать уже в октябре 2020-го. Также важно обратить внимание на то, что люди, которые трудятся за идею и за свое будущее, будут в разы продуктивнее и креативнее, чем те, кто борется против собственного народа. Каля 3 тыдняў на беларуска-польскай мяжы вымушана жывуць мігранты, якія сцвярджаюць, што прыехалі з Афганістану. Іх не пускаюць у Польшчу, але і ў Беларусь, адкуль яны прыбылі, яны таксама трапіць не могуць. Польская памежная служба сцвярджае, што беларускі бок забяспечвае замежнікаў гарачым харчаваннем і вадой. Мігранцкі крызіс, створаны беларускімі ўладамі, у рэпартажы Ігара Станкевіча. Больш за 3 тыдні нелегалы жывуць на мяжы. Паводле польскіх памежнікаў іх блізу 30 асобаў. У асноўным гэта грамадзяне Афганістану. Сярод іх некалькі жанчынаў і 1 непаўнагадовая дзяўчына. З моманту нашага апошняга візіту сітуацыя значна змянілася. Мігранты жывуць у намётах, аднак наблізіцца да іх амаль немагчыма. Паліцыя выставіла ачапленне на адлегласці больш за 150 метраў. Валанцёры камунікуюць з мігрантамі выключна праз мегафон.
Шум лесу, ветру, дажджу ці працы тэхнікі побач замінаюць камунікацыі. Пачуць адно аднаго атрымліваецца не заўсёды. Teraz kontakt był trochę utrudniony. Цяпер кантакт быў ускладнены. Мы іх не чулі, паколькі там быў вельмі моцны шум ад рухавікоў. І ў лесе было шмат шуму. Мы толькі ведаем, што стан іх здароўя без зменаў. У кагосьці ёсць праблемы з выпусканнем мачы, ныркамі, паносам. Гэта самая важная праблема. Валанцёры разбілі лагер ля мяжы 1,5 тыдні таму. Збор інфармацыі аб сітуацыі адзінае, чым яны могуць дапамагчы мігрантам. Ад часу до часу... Час ад часу яны атрымліваюць ад беларускіх памежнікаў нейкае харчаванне. 2 разы атрымалі хлеб і 1 раз цёплы абед. Гэта быў іх першы абед. Што тычыцца вады, та інфармацыя, якую атрымліваем ад афганцаў, яны не атрымліваюць чыстай вады, павінны піць з бруднага ручая. Між тым, польскую памежную службу беларускі бок запэўнівае. Мігранты рэгулярна атрымліваюць харчаванне і пітво. У якасці пацверджання служба ў сваім твітары размясціла відэа, на якім бачна, што мігранты сапраўды атрымліваюць харчаванне. Разам з тым дапускаць бежанцаў на сваю тэрыторыю польскі бок не мае намеру і прымаць заявы аб міжнароднай абароне ні ў пунктах пропуску не будзе, заяўляюць у памежнай службе. Не пускаюць уцікачоў назад і беларускія памежнікі. Замежнікі, якіх мы затрымалі ў гэтым годзе, знаходзяцца на беларускім баку легальна. Паколькі гэтыя асобы знаходзяцца легальна, яны павінны прыйсці на памежныя пераходы і падаць заяву аб міжнароднай абароне. За апошнія сотні польскія памежнікі перадухілілі незаконнае перасячэнне мяжы 74 мігрантаў. Усяго з пачатку жніўня у Польшчу нелегальна не змаглі трапіць больш за 3000 чалавек. 900 былі затрыманы і змешчаны ў лагеры для бежанцаў. Пакуль жа польскія памежнікі узводзяць на мяжы з Беларуссю плот з калючага дроту. Ігор Станкевич, Белсат. Аэрапорт у Кабуле трапіў пад ракетны абстрэл. У авіягавань запусцілі 5 ракетаў. Усе яны былі перахопленыя амерыканскай сістэмай СПА. Пра ахвяры не паведамляецца. Адказнасць за атаку ўзялі на сябе баевікі ісламскай дзяржавы. З развіццём падзеяў сачыў Михаил Пранович. Гэта ўсё, што засталося ад аўтамабіля, з якога раніцай у бок аэрапорту Кабулу выпусцілі адразу 5 ракетаў. У Белым доме заявілі, што Джо Байден ведаў пра рыхтаванне нападу і даручыў узмацніць абарону аэрапорту. Усе ракеты перахопленыя, пацярпелых няма. Мы былі ў дома, калі пачуліся выбухі. Я выглянуў за браму і бачыў, як з машыны ў бок аэрапорту запускаюцца ракеты. Гэта было жудасна. Было вельмі гучна, і я не зразумеў, колькі менавіта было ракетаў – 6 ці 7. Адказнасць за абстрэл узялі на сябе баевікі ісламскай дзяржавы. Эксперты сцвярджаюць, гэта быў адказ на учарашнюю контртэрарыстычную аперацыю амерыканцаў, падчас якой загінулі 12 асобаў, у тым ліку 7 дзяцей. Гэта выклікала бурную рэакцыю не толькі баевікоў, але і простых афганцаў. Яны нанеслі авіаудар па Джабл-Абадзе, а учора яны зрабілі тое самае ў Кабуле і нават пацвердзілі гэта. Сказалі, што атакавалі ісламскую дзяржаву, але ў іх няма ліцэнзіі на адвольныя атакі ў Афганістане. На фоне актывізацыі ісламскай дзяржавы ўсё больш палітыкаў кажуць пра неабходнасць дыялогу з Талібанам, іншай тэрарыстычнай арганізацыі, якая захапіла ўладу ў Афганістане. Эммануэль Макрон заявіў, што дыялог з Талібанам неабходны, каб эвакуяваць усіх французаў і грамадзянаў іншых краінаў з Афганістану. Аднак ён адзначыў, што пачатак дыялогу не азначае прызнанне ўлады талібаў. Яшчэ раней пра гатоўнасць весці дыялог з радыкаламі выказаліся Злучаныя Штаты. Конечно, обидно, когда мировая держава, можно сказать, гегемон, который обладает необъятными силовыми, финансовыми, экономическими ресурсами, оказывается вот в таком жалком состоянии, когда она упрашивает этих, так сказать, террористов и радикалов подождать входить в Кабул, пока не выведут все войска. То есть раньше американцы не могли себе представить, что такого рода поворота событий. У Расіі Талібан таксама прызнаны тэрарыстычнай арганізацыяй. Яе дзейнасць на тэрыторыі краіны забароненая законам. Аднак гэта не перашкаджала расійскаму ўраду весці перамовы з Талібанам яшчэ за некалькі гадоў да пачатку вываду амерыканскіх войскаў з Афганістану. Политика России ведется достаточно цинично, двумысленно. И с точки зрения соблюдения российских интересов весьма последовательно. То, что выгодно для России, для ее руководства, не может не быть реализовано, даже если это противоречит ее внутренним установлениям.
Такова политика в России. Аб военным умешанні России у афганскі канфлікт гаворкі пакуль не ідзе. Таксама у Афганістан не збіраецца адпраўляць і беларускіх салдат. Пра гэта заявіў генеральны сакратар АДКБ Станіслаў Зась. Тым не менш, Александр Лукашенко па пытанні Афганістана сёння правёў адразу некалькі тэлефонных размоў з прэзідэнтамі России, Узбекістана і Таджикістана, а таксама сустрэўся з таджикскім паслом і абмеркаваў ахову таджикскай мяжы. 1400, по-моему, километров границ. Границу надо укреплять, граница сложная, она и в советские времена была сложной. Сейчас тем более все это легло на плечи таджикского народа, Таджикистана. Понятно, что людей защитить границу у вас достаточно, нужны современные средства вооружения. Пытанне таго, што адбываецца ў Афганістане і абарону сваіх межаў краіны, удзельніцы АДКБ абмяркуюць у бліжэйшыя дні. Михаил Пранович, Белсат. 30 жніўня міжнародны дзень ахвяраў гвалтоўных знікненняў заснаваны ААН. Беларусам у гэтай тэме ёсць каго згадаць. Зніклых без вестак тысячы, але шукаюць не ўсіх. На мяжы стагоддзя ўзніклі высокапастаўленыя палітыкі, бізнесовец і тэлеаператар, у постацях якіх было нешта агульнае. Яны мелі ўплыў і выступалі супраць Александра Лукашэнкі, які рыхтаваўся да чарговых выбараў. Пра памяць зніклых і стан іхных справаў Юлія Тяльпук. Апоўдні ля будынку амбасады Нарвегіі ў Вільні ў форме перформансу адбывалася тое, чаго некаторыя нарвежскія бізнесоўцы не заўважаюць у далёкай Беларусі. У ролі амапаўцаў людзі ў толстоўках з лагатыпам Яра, нарвежскай кампаніі, якая насуперак санкцыям еўразвязу вядзе бізнес з Беларуськалем. Мы должны понимать, что все те, кто сейчас сотрудничает с преступным режимом в Беларуси, они спонсируют те злочинства, которые происходят у нас в стране. Яны оплачивают тыя здзекі, катаванні над людьми. Беларусы, якія прайшлі праз рэпрэсіі і аказаліся ў палітычнай эміграцыі, патрабавалі таксама, каб Міжнародны валютны фонд не даваў Менску абяцанай дапамогі. Здесь мы находимся на свободе, и нам не страшно. Поэтому мы должны делать все, что можем, для того, чтобы повлиять на ситуацию. Люди любят картинки. Мы дадим им картинку. 30 жніўня для пратэсту абралі адмыслова. Сёння міжнародны дзень ахвяраў гвалтоўных знікненняў. У 1999 годзе бязмежжа беларускіх сілавікоў пачалося менавіта з выкраданняў палітычных апанентаў Александра Лукашэнкі. Высокіх палітыкаў Віктара Ганчара і Юрыя Захаранкі, бізнесоўца Анатоля Красоўскага, аператара тэлеканалу ОРТ Дмітрыя Завадскага, колішні дэпутат Верхоўнага Савету і тагачасны старшыня аб'яднанай грамадзянскай партыі узгадвае. Депутаты Верховного Совета с плакатами пришли до администрации белорусского правителя, тогда я наместилась на Карла Маркса 39. Милицианты спробовали нас не пропустить, але депутаты просто прорвали гэты такі хилый ланцужок и пришли и стали непосредственно перед окнами кабінета Александра Лукашэнкі. Тады гэта яшчэ было магчыма. На акцыю «Ланцуг неабыякавых» з партрэтамі зніклых людзей палітычная апазіцыя і перанятыя беларусы з таго дня выходзілі рэгулярна. У першыя гады пратэсты праходзілі нават у раённых цэнтрах. У 2005 годзе і пасля пратэстоўцаў пачалі гвалтоўна выпіхваць з плошчаў. Справа зніклых, якую дзяржава не расследавала, паволі пачала губляцца і ў медыяпрасторы. Нарисовал посхемно, когда Захаренко 7 мая убирали, когда Гончара убирали 16 сентября. Кто убирал, кто был задействован. Але сапраўднаю інфармацыйную бомбай стаўся рэпартаж Deutsche Welle «Убийство противников Лукашенко в Беларуси. Исповедь соучастника». Пасля кадраў з акцыі памяці 2019 году загаварыў былы баец падраздзялення СОБР, званага эскадронам смерти. Здесь убили Гончара, Красовского. Юрий Гараўскі цвердзіў, што на загад падпалкоўніка Дмітрыя Паўлічэнкі вясною і ўвосень 99 году удзельнічаў у выкраданнях і забойствах. Казаў, што страляў Паўлічэнка асабіста. Хоць Лукашенко і назваў гэтыя сведчанні укідам і правакацыяй, следства па 3 справах узнавілі, але... Мусілі дапытаць. Гэта тое, што ляжыць на паверхні. І тое, што ўлада гэта не зрабіла, гэта
толькі сведчыць пра тое, што выканаўцы, арганізатары і замоўцы гэтых злачынстваў, яны на сённяшні дзень знаходзяцца ў карыдорах улады. Тым, хто не ведаў ці забыўся, рэжым дэманструе крывавы твар на працягу апошняга года. Да галерэі партрэтаў, якія ён зрабіў чорна-белымі, дадалося яшчэ 1,5 дзясяткі фотаздымкаў, а дзясяткі тысячаў асобаў прайшлі праз палітычныя рэпрэсіі. Юлія Цяльпук, Белсат. Трэці раз запар не трапілі на зімовую алімпіяду. Беларускія хакеісты саступілі славакам з лікам 1-2 у матчы алімпійскай кваліфікацыі, ды аддалі ім адзіную пуцёўку на алімпійскі турнір у Пекіне. Зборнай Беларусі было дастаткова перамагчы славакаў з любым лікам у асноўны час. Аднак ужо на 4-й хвіліне матчу беларусы засталіся ў меншасці пасля грубага фолу Сергея Сапегі. Пасля каманды зраўнялі лік, але ў самым канцы славакі закінулі яшчэ одну шайбу. Действительно, белорусский хоккей катится куда-то. И что с этим делать? Ну, самый простой вариант, он лежит на поверхности, он наиболее очевиден. Просто дать ему развиваться так, как он развивается. Признать, что мы не хоккейная держава, что наша участь – это где-то вот быть между элитным дивизионом и первым. Перестать, скажем так, воспринимать неудачи как какой-то национальный позор, а по поводу удач, успехов вот устраивать вселенское ликование. На алімпійскія гульні беларускія хакеісты ездзілі тройчы, і найлепшым вынікам стала 4-е месца ў 2002 годзе. Апошні раз на зімовых алімпійскіх гульнях беларусы гулялі больш за 11 гадоў таму у Ванкувері 2010, дзе занялі 9-е месца. Віцэ-прэм'ер Александр Суботін пракаментаваў нядаўнюю забарону на вываз зерня з Беларусі. Паводле яго, гэта вымушаны крок, і галадаць ніхто не будзе. Ні жывёла, ні людзі. Аднак недахоп так званага фуражнага альбо кармавога зерня сёлета складае да 850 тысяч тонаў. Чаго апасаюцца ўлады, ствараючы штучную забарону, высвятляў Кірыл Смяглікаў. Паводле Суботіна забарону на продаж зерня ўвялі, каб замежнікі або спекулянты не спрабавалі зарабіць на яго перапродажы. Мы забараняем вывозить збожжа на экспорт, каб насыціць унутраны рынок. Калі мы будзем бачыць, што ўсё пазітыўна складваецца, тады мы, вядома, прыадчынім гэтую заслону і скарэктуем, але пакуль вось так. Прыярытэт унутраны рынок, нашыя людзі. З іншага боку, хто б меў займацца такімі спекуляцыямі ў краіне, дзе лічы увесь ураджай належыць дзяржаве? Гэта прычына забароны экспорту только ў адным – это недахоп зерня. Ніякіх другіх у Беларусі прычын у данным выпадку мы не бачым. Только недахоп зерня. І ў першую чаргу недахоп зерня, якое назначана на корм жывёлы. І калі хтосьці гаворыць пра то, што гэта ўсё робіцца для таго, чтобы не было перакупаў, якія перакупы? У нас все зерня у лапах державы, поэтому нехай про гэта ніхто не гаворыць. Недахоп кармавога зерня сёлета, прызнае віцэ-прэм'ер, складае 800-850 тысяч тонаў. Аднак на складах яшчэ засталіся запасы з мінулага года, і таму пакуль харчовай небяспекі няма. Для людзей у нас забеспячэнне на ўзроўні 80%, не менш. Вось. Для жывёлы таксама больше в этом годе заготовлено кормов. Другая справа, что у нас некалькі меней будзе канцэнтратаў, але жывёла ад голаду падаць не будзе. Слабейшы ураджай сёлета дзейныя улады тлумачаць моцную спёку і, цытата, доўгай вясной. Толькі гледзячы на паказнік ураджайнасці пшаніцы, наша краіна займае апошняе месца сярод суседзяў з самымі малымі 30 цэнтнерамі з гектара. Не только из-за надвор'я, не только из-за спякоты, але і из-за самой сістэмы гаспадарання. Больш того, вы паглядзіце на ўзровень урожайнасці ў Літве. Прыкладна на 20 цэнтнераў з гектара больш, чым у Беларусі. Поэтому скидываться в этом плане только на спякоту, ну, это не вельмі правильно. Забароны на продаж закранулі не толькі зерня. З 22 ліпеня з Беларусі на 3 месяцы забаранілі вывозіць муку з пшаніцы, крупы, грубага памолу і грэчку. Забарона распаўсюджваецца як на вываз Украіны Еўразэс, так і за межы Саюзу. Паводле апошніх звестак, забарона на зерня застанецца прынамсі на паўгода. Кірыл Смяглікаў, Белсат.
Роўна год таму, 30 жніўня, прайшоў трэці вялікі мірны марш у Менску ды іншых гарадах Беларусі. Тады сілавікі не толькі ачапілі стэлу і заблакавалі праспект пераможцаў, але і спрабавалі разбіць калону мірных дэманстрантаў. Нягледзячы на перашкоды, людзі аб'ядналіся і ўсе разам дайшлі да рэзідэнцыі Лукашэнкі, які акурат адзначаў дзень народзінаў. Да агароджы палацу пратэстоўцы прынеслі падарункі, пахавальныя вянкі, плакаты, тапкі і нават вялікага кардоннага таракана. Менавіта 30 жніўня пачаліся масавыя затрыманні. Кадры з леташняй акцыі вашай увазе. Гэта ўсе навіны ў сённяшнім аб'ектыве. Больш інфармацыі знойдзеце на нашым сайце, у тэлеграм-канале і сацыяльных сетках Белсату. Нягледзячы на статус экстрэмісцкіх, чытаць іх бяспечна. У студыі для вас працавала Анастасія Русецкая. Да сустрэчы.